Вас вітае інфармацыйныя службы тэлеканала МКТБ. Я Леся Ушакова. У эфіры навіны час мясцовы сёння ў выпуску. Справа дзяржаўнай важнасці. Перапіс насельніцтва ў Беларусі падыходзіць да свайго завяршэння. Восеньскія вакацыі ў дзяцей пачнуцца на гэтым тыдні. У Маладзечынскім раёне на гэты перыяд запрацуе 21 школьны лагер. Лавіся рыбка. На Вілейскім вадасховішчы прайшло штогадовае спаборніцтва па лоўлі рыбы з лодкі «Трафей-2019». Справа дзяржаўнай важнасці. Перапіс насельніцтва ў Беларусі падыходзіць да свайго завяршэння. Нагадаем, маштабная кампанія была распачата 4 кастрычніка. З гэтай даты і да 18 кастрычніка ў грамадзян была магчымасць зарэгістравацца праз інтэрнэт. Па ацэнках спецыялістаў, свае дадзеныя такім спосабам унеслі ў сістэму 20% насельніцтва краіны. Да 30 кастрычніка работу працягнуць стацыянарныя участкі і перапісчыкі, што наведваюць беларусаў па месцы жыхарства. Усяго ў краіне працуе 600 стацыянарных участкаў і больш за 12,5 тысяч перапісчыкаў. У Маладзечынскім рэгіёне 179 чалавек часовага перапіснога персаналу і 6 стацыянарных участкаў. 3 з іх у горадзе, астатнія ў раёне. На Маладзечыншчыне ўжо перапісалася больш за 90% рэспандэнтаў, паведамілі нашаму тэлеканалу ў аддзеле статыстыкі Маладзечынскага раёна Галоўнага статыстычнага ўпраўлення Мінскай вобласці. Нягледзячы на тое, што перапіс насельніцтва афіцыйна завершыцца 30 кастрычніка, перапісчыкі працягнуць працу ў кантрольных абходах. Да 6 лістапада спецыялісты выбарачна правераць некаторыя адрасы і правільнасць запоўненых дадзеных. Канікулы з карысцю. Восеньскія вакацыі ў дзяцей пачнуцца на гэтым тыдні. У Маладзечынскім раёне ва установах адукацыі з 1 па 6 лістапада адчыняць дзверы для выхаванцаў 21 школьны лагер. У планах педагогаў аздаравіць больш за 900 дзяцей і падлеткаў. Хлопчыкі і дзяўчынкі будуць забяспечаны трохразовым харчаваннем. Для іх выхавацелі прыдумалі шмат цікавых мерапрыемстваў. Цэнтр творчасці дзяцей і моладзі «Маладзік» прапануе гульнявую праграму і майстар-класы. Пабываюць школьнікі таксама ў музеі, наведаюць тэатральныя прадстаўленні і кінасеансы. Не забудуць паспаборнічаць у спортзалах і на стадыёнах. Бацькоўская даплата за пуцёўку невялікая, у межах 12 рублёў. Крыху больш за 2% ад усіх плошчаў бульбы засталося прыбраць у цэнтральным рэгіёне. Па інфармацыі Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання ў Мінскай вобласці дакладная лічба складае 2,2% плошчаў. У Магілёўскай вобласці 1,6%, у Віцебскай таксама застаўся невялікі участак, меншы за 1%. Астатнія рэгіёны цалкам завершылі уборку бульбы. У засеках рэспублікі ўжо знаходзіцца 850 тысяч тонн бульбы. Сярэднеўраджайнасць склала 313 цэнтнераў з гектара, а гэта на 45 цэнтнераў вышэй за паказчыкі мінулага года. У Маладзечынскім раёне бульба ўжо выбрана з палёў 11 235 тонн клубняў. Такі ураджай другога хлеба у аграрыяў нашага раёна. Ураджайнасць склала 303 цэнтнеры з гектара, павялічылася на 44 цэнтнеры да ўзроўню мінулага года. У Маладзечні зламыснікі забралі з рахунку прадпрыемства, якое займаецца вытворчасцю вокнаў ПВХ, каля 40 тысяч рублёў. Праваахоўнікі ўстанавілі, што з дапамогай сістэмы кліент-банк больш за 4 тысячы рублёў сышлі на рахункі бізнес-партнёраў. У астатніх выпадках грошы ў памеры каля 36 тысяч былі пераведзеныя ў адрас ілжывых банкаўскіх рахункаў невядомых фізічных асоб, паведаміла афіцыйны прадстаўнік Маладзечынскага РАУС Юлія Крук. Як высветлілася, на службовым камп'ютары не была ўстаноўлена антывірусная абарона. Па наяўнай інфармацыі адбылося заражэнне персанальнага камп'ютара, што дазволіла зламыснікам атрымаць доступ да аддаленага кіравання камп'ютарам і сакрэтнай інфармацыі. У Маладзечынскім раёне ўжо зафіксаваны 3 выпадкі крадзяжу грашовых сродкаў з рахункаў арганізацый розных форм уласнасці. Супрацоўнікі групы па раскрыцці злачынстваў у сферы высокіх тэхналогій Маладзечынскага РАУС настойліва рэкамендуюць усталяваць на службовы камп'ютар антывіруснае праграмнае забеспячэнне, уключыць функцыю абарона банкаўскай аплаты. Акрамя таго, не варта адкрываць электронныя лісты ад невядомых адпраўнікоў. Лепш за ўсё наладзіць спам-фільтр. У выпадку, калі на камп'ютары усталявана сістэма дыстанцыйнага банкаўскага абслугоўвання, падключаць носьбіт з ключом электроннага лічбавага подпісу неабходна выключна ў момант падпісання дакументаў, калі патрабуецца правесці аплату. Лавіся рыбка вялікая і яшчэ большая. На Вілейскім вадасховішчы прайшло штогадовае спаборніцтва па лоўлі рыбы з лодкі «Трафей-2019». Здымачная група МКТБ дазналася сакрэты рыбацкага промыслу.
Синяя водная гладь, ясное небо и добрый клёў – такая мара любого рыбака. Гэтымі днями Вілейскае вадасховішча стало месцам збору аматараў рыбалкі. Штогадовыя спаборніцтвы сабралі 49 каманд из розных куткоў цэнтральнага рэгіёну. У асноўным кожная каманда – гэта экіпаж, дзе ў лодцы 2 ці 3 чалавекі. Правіламі спаборніцтва дазволена лоўля спінінгам з лодкі з электраматорам і выкарыстанне воднага якара. Спартыўная рыбалка праходзіла ў 2 туры і адпаведна ў 2 дні. Злавіў, адпусці, менавіта так прапісана ў рэгламенце і такім прынцыпам кіраваліся ўдзельнікі. Асаблівасці рыбнага трафея 2019 у наступным. Важна не колькасць рыбы і яе агульная вага, а памер даўжыні. В зачету принималась хищная рыба щука от 60 сантиметров, судак от 50 сантиметров и окунь от 30 сантиметров. В каждой лодке была линейка, где происходило измерение рыбы. То есть и потом она передавалась посредством либо фотографий, рыба через Viber. Если претендовали на самую крупную рыбу, должны были привезти ее в лагерь. Рыбалка – задавальненне дарагое. Якаснае прыстасаванне для лоўлі каштуюць як добры аўтамабіль. Дзеляцца з намі рыбаловы. Вада хвалюецца, але рыба ўсё ж таки ловіцца. Зрабіўшы замеры і фото на лінейцы, рыбакі выпускаюць такі нялёгкі ўлоў. Але калі экземпляры задавальняюць каманду, воднай жывёле не давядзецца павандраваць. Удзельнікі даставяць яе ў басейн лагера. Рыба павінна быць жывой і непашкоджанай. Калі спаборніцтвы завершацца, яна зноў апынецца ў вадасховішчы. Экіпаж Мікалая Кавалёва і Андрэя Пекара приехал на трофей 2019 со столицы. Командная работа, доўгія гады аматарской рыбалки, шансаванне зрабілі свою справу. Даўжыня шчупака, што трапіў да мужчын на крючок, больш за метр. Вага амаль 11 килограмм. Ощущение такое бывает раз в жизни у многих людей. Мы ее таскали целый час. Не хотела подниматься. Короче говоря, помучились. Сел электромотор, приходилось подруливать еще бензомотором. Было очень тяжело. Волна, ветер. Час мучений, но мы ее достали. Рыба есть. Я считаю, например, Вілейское водохранилище самым рыбным водоемом Республики Беларусь. Это, конечно, мое личное мнение, но многие выезды показывают, что это так и есть. В этот раз я приехал со своими коллегами. Значит, команда «Черная каракатица», хорошие большие катера, очень комфортные. Вот. Ну, нам не посчастливилось поймать трофей, но это не важно. Дело в том, что важен сам процесс и попытка все-таки поймать хорошую крупную рыбу. Ад аднаго экіпажа ідзе ў залік да 5 крупных рыб у любой камбінацыі па відаваму складу. Ад ліку буйных рыбін і ад іх даўжыні залежыць колькасць балаў, што набрала каманда. Галоўны суддзя вядзе падлік метадам падсумоўвання квадрату ў даўжыні кожнай воднай жывёліны. Чым больш балаў, тым вышэй месца, што заняла команда. В этом году соревнования прошли великолепно. Водоем показался с хорошей стороны. Было очень много рыбы трофейной. Поэтому многие команды приехали с ней, привезли трофейную рыбу, которая принималась к зачету. То есть все остались довольны. Соревнования эти проводятся уже 9-й год подряд. В следующем году будет юбилейное 10-е. Пожалуй, одно из самых знаковых мероприятий в Беларуси, куда собираются очень умелые, профессиональные, опытные рыболовы, которые каждый год осенью традиционно, когда клюет хищная рыба, пытаются споймать самые крупные экземпляры. Пераможцаў і прызёраў спаборніцтва ўзнагародзілі каштоўнымі памятнымі прызамі, медалямі і дыпломамі. Для падрыхтоўкі трэніровак да наступнага трафея у аматараў рыбалкі наперадзе цэлы год. Алеся Ушакова, Іван Бялкоў з Вілейскага района спецыяльна для МКТБ. Надвор'е ў Беларусі сапсавалася, рэзкае пахаладанне і ўзмацненне ветру. Так распачаўся новы тыдзень. Якія прагнозы сіноптыкаў на наступныя дні, даведайцеся адразу пасля кароткай рэкламы. Не пераключайцеся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.